Прывітанне, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму у эфіры Еўрарадыё. Я Марыя Вайтовіч. Сёння ў нас госць, гэта гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фрыман. Прывітанне, Александр. Прывітанне, Маша. Дзень добры. Будзем размаўляць пра апошнія навіны, абмяркоўваем апошнія падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі і ў свеце. У сваёй штогадовай справаздачы вайсковая выведка Даніі апісвае магчымыя несуцяшальныя сцэнары на выпадак замарозкі вайны ва ўкраіне. Спадар Александр, я ведаю, што вы знаёмы з гэтымі сцэнарамі, так? Ці можам мы іх трошкі абмеркаваць, ці ёсць там хоць нешта добрае, хоць нейкая зачэпачка такая, за якую, вось, магчыма, мы маглі б зачэпіцца з вами. Да, я знаёмы, я праглядзеў гэтую справаздачу, ёсць, наколькі я разумею, на англійскай мове яе яшчэ няма, але яна ўжо выкладзена на дацкай мове, там можна пры жаданні перакласці і паглядзець, але ёсць яна ўжо ў сціслым выкладзе таксама і на англійскай мове, і на іншых, то бок сцэнарыі, якія там распісаны, яны зразумелыя. Я б сказаў, што такія справаздачы аналітычныя, дацкая выведка, военная выведка, яна робіць амаль кожны год, яны з'яўляюцца, такая ж была у мінулым годзе. Шмат з таго, што яны імкнуцца прадбачыць альбо там выкладаюць у якасці сцэнарыў, збываецца. Ёсць, канешне, рэчы, якія не збываюцца, але гэта вельмі прафесійная выведка, і таму я б ставіўся ўсё ж такі да гэтай дацкай аналітыкі досыць сур'ёзна. Давайте абазначым вось некалькі асноўных момантаў, так, пра што там ідзе гутарка. Ну, там яны разважаюць пра тое, што можа быць у тым выпадку, калі ўсё ж такі будзе скончана альбо будзе замарожана, хутчэй, скажем так, замарожана вайна ў Еўропе паміж Расіяй і Украінай, што можа адбыцца ў гэтым выпадку. Ну і ты сцэнарыі, якія там прасочваюцца, яны, ну, скажем так, яны для Еўропы, да і, дарэчы, для Беларусі, канешне, не асабліва прыемныя. Яны сыходзяць з таго, што ўжо ў гэтым годзе, магчыма, адбудзецца агрэсія Расіі супраць краіны суседак, якога-небудзь суседа. Там няма канкрэтных варыянтаў, гэта можа быць насамрэч і Фінляндыя, гэта можа быць Нарвегія, гэта могуць быць і краіны Балтыі. Дарэчы, я б нават не выключаў, што на ўвазе можа быць і можа яны і Беларусь у гэтым кантэксце разглядаюць. Там няма нейкай канкрэтыкі, але ўсё ж такі там мне падаецца, што фокус скіраваны на Еўропу, і хутчэй за ўсё яны разглядаюць такія магчымасці агрэсіі супраць, напрыклад, Фінляндыі, Швецыі, Норвегии, краінаў Балтыі. Ну, наконт Беларусі недавно літаральна Владимир Зеленскі казаў, так, што ягоны быў прагноз, так, што беларусы ўцягнуць усё ж такі ў гэтую вайну, якая будзе вельмі маштабнай менавіта ў 2025 годзе, і войскі рускія будуць на нашай тэрыторыі, ўсё, ну, карацей, будзе нейкія рухі. Вось, то бок ёсць нешта агульнае, так, у прагнозах. Паглядзець на тое, што казаў Зеленскі, ну, у Зеленскага быў проста фокус звернуты на Беларусь, але там фокуса на Беларусь няма, там ўсё ж таки такая еўрапейская перспектыва, але яны перагукаюцца. Тое, што казаў Зеленскі, і тое, што стаіць у гэтай справаздачы. То бок першы варыянт — гэта такая лакальная вайна, што ўжо дрэнна, але тыя варыянты, якія там яшчэ ёсць, яны куды больш горшыя. Праз 2 гады яны не выключаюць, што можа адбыцца вялікі рэгіянальны канфлікт, а менавіта ў балтыйскім рэгіёне. І тут трэба мець на ўвазе, што тычыцца балтыйскага рэгіёна, то тут у датчан сапраўды вельмі добрая экспертыза. Яны дасканала ведаюць і уважліва сочаць за ўсім тым, што адбываецца менавіта ў гэтым балтыйскім рэгіёне. Ну і супернегатыўны прагноз, так бы мовіць, гэта тое, што можа адбыцца праз 5 гадоў, то бок калі адносіны сярод краінаў НАТО, асабліва адносіны паміж Злучанымі Штатамі і Расійскай Федэрацыі, прабачце, не Расійскай Федэрацыі, і краінамі НАТО, еўрапейскімі краінамі НАТО будуць пагаршацца, і калі у Маскве палічыць, што Вашынгтон не будзе заступацца за сваіх еўрапейскіх партнёраў, дык датчане не выключаюць і магчымасць буйной агрэсіі Расіі супраць еўрапейскіх краін НАТО праз 5 гадоў. Ну, дарэчы, гэты праект праз 5 гадоў, не праект, а гэта меркаванне, што гэта можа адбыцца праз 5 гадоў, тут увогуле нічога новага няма. Гэта тая лічба, якую называюць і іншыя выведкі еўрапейскіх краінаў, і прыватнасці міністр
обороны Германии Борис Пісторыус уже шмат разоў казаў про тое, что агрэсія России супраць еўрапейскіх краінаў можа пачацца менавіта праз 5 гадоў, то бок у 2029, як ён казаў, у мінулым годзе, альбо ў 2030 годзе. Так что прынцыпова новага там нічога няма, але гэта сур'ёзная выведка, гэта сур'ёзны аналіз, і да яго трэба, як бы непрыемна гэта ўсё не гучала, ставіцца сур'ёзна. Добра, давайте, хоць і добрага нічога няма, канешне, у гэтым ва ўсім, давайте зробім, можа, паспрабуем зрабіць нейкія свае прагнозы, ці, ну, просто празважаем, так? Калі мы паглядзім на тое, што адбываецца ў свеце, на трампізм у ЗША, на ўсе захады Трампа, так, што ўжо нават Лукашенко яго там усхваліў, вось, што Трамп такі малайчына, вось, там устрахвае гэтыя розныя арганізацыі міжнародныя, так, што як гэта сапраўды можа адгукнуцца, да чаго ўсё ідзе. Просто у нас кожны дзень навіна за навіной, так, гэта нешта новенькае такое, дзіўнае. Ці для вас не дзіўна, што адбываецца ў Амерыцы? Уже, калі нават ідзе ўсё дзіўна і дзіўна, ты калісьці да гэтага ўжо прызвычаішся, яно ўжо такім дзіўным не з'яўляецца. Хаця насамрэч тыя прапановы, тыя праекты, з якімі выступае Трамп амаль кожны дзень, ну гэта не тое, што чакалася. Да і ўвогуле гэта адна справа, калі ты чакаеш, калі там абвешчана, што вось такое можа адбыцца, а потым яно адбываецца насамрэч. Але ў выпадку Трампа так яно і ёсць. Шмат таго, што ён абяцаў, шмат таго, чым ён гразіў, яно сапраўды зараз адбываецца. І таму цяжка сабе ўявіць, як будуць надалей развівацца стасункі Злучаных Штатаў з іншымі краінамі НАТО. Ужо сёння была заява Ілона Маска пра тое, што гэтыя стасункі трэба перафармуляваць, трэба па-новаму на іх паглядзець. Былі раней галасы пра тое, што можа нават Злучаныя Штаты пакінуць НАТО, і насамрэч у атачэнні Трампа ёсць людзі, якія лічаць прысутнасць Злучаных Штатаў у НАТО непатрэбнай, то бок там відавочныя крызісныя з'явы. Наколькі глыбока гэта зойдзе, пакуль пытанне адкрытае. Калі сапраўды НАТО будзе ліквідавана, альбо Злучаныя Штаты пакінуць НАТО, мы будзем мець справу зусім новай палітычнай рэчаіснасцю. Дык яна ўжо насамрэч там. Тая ж украінская дыскусія пра НАТО, яна сыходзіць паступова на другі план, бо ізноў жа прыцягальнасць НАТО, сённяшняга НАТО, калі Злучаныя Штаты разважаюць пра свой удзел ці не удзел у чымсьці ў НАТО, праектах НАТО, ну дык прыцягальнасць яна зразумела зніжаецца. Я думаю, што і надалей сітуацыя можа пайсці ў гэтым накірунку. Што тычыцца Пуціна альбо Лукашэнкі, то ім з Трампам усё роўна лёгка не будзе. Трамп непрадказальны, Трамп змяняе свае погляды, у Трампа адна радыкальная пазіцыя прыходзіць іншая, у яго няма такіх стабільных поглядаў, вось, і з такім чалавекам мець нейкія стасункі, заключаць дамовы, гэта будзе вельмі складана. Калі нават размаўляць мовай Трампа, мовай сделак, сёння сделка заключена, сёння яна мне падабаецца, сёння я задаволены умовамі, магчыма, заўтра будзе ўжо зусім іншая рэчаіснасць, і я пастаўлю гэтую сделку пад пытанне. Так што я не бачу насамрэч сур'ёзных прычынаў, чаму Лукашенко павінен быць задаволены, чаму ён павінен захапляцца Трампам. За гэтым цікава, магчыма, і Лукашэнку і назіраць. І, магчыма, ён спадзяецца на тое, што заходні ціск на Беларусь паслабіцца. Але хто ведае, усё можа пайсці зусім у іншым накірунку. Што з захадаў Трампа больш за ўсё выклікае некае, ну, засцярогу такую менавіта для вас? Што вы вызначылі, абазначылі для сябе? Ну, для мяне я перш за ўсё, канешне, я б адзначыў некалькі пунктаў. Па-першае, гэта тое, што межы ставяцца пад пытанне. Калі ўсё можна падысці да пытання і сказаць, я жадаю, каб Канада стала 51-м штатам. Альбо я жадаю, каб Злучаныя Штаты кантралявалі Панамскі канал. Альбо тое ж самае ў дачыненні да Грэнландыі. Калі ўвогуле ставяцца такія пытанні, гэта яшчэ, канешне, вельмі цікава, наколькі сур'ёзна Трамп да гэтага падыходзіць. Ёсць жа такая гіпотэза
адразу про тое, што ўсе гэтыя планы Трампа і наконт Грэнландыі, наконт сектара газа і іншае, гэта ўсё ж такі такі хутчэй прапагандысцкі шум. Насамрэч гэта ўсё несур'ёзна, гэта толькі такая свайго кшталту куліса, якая адбудавана. Ну паглядзім, насамрэч тут вельмі цяжка сказаць, калі паглядзець усё ж такі на рэакцыю тых жа арабскіх краінаў, там Егіпта альбо Іорданіі, Саудаўскай Аравіі, падаецца, што яны ўспрымаюць планы Трампа не толькі як нейкую прапагандысцкую акцыю, яны ўспрымаюць гэта, як мне падаецца, досыць сур'ёзна. Але паглядзім. І зноў жа, вось гэтае пытанне межаў. Што тычыцца ўсей гэтай рыторыкі наконт заходняй дапамогі, амерыканскай дапамогі, гэта не здзіўляе, гэта Трамп у прынцыпе абяцаў. Эканамічныя мерапрыемствы, усе гэтыя пошліны і іншыя, таксама нічога новага няма, ён гэта абяцаў. Нічога надзвычайнага няма, канешне, і ў тым, у ягонай палітыкі ў адносінах да меншасцяў, у гэтым выпадку да трансгендераў. Ну, гэта выклікала пэўны шок у Еўропе. І задаволенасць Лукашэнкі. Ну, Лукашенко... Хутчэй за ўсё менавіта гэта. Гэта менавіта тое, што Лукашенко, па гэта Лукашенко падпісваецца. Ён менавіта, напэўна, вось з прычыны гэтых стаўлення да традыцыйных каштоўнасцяў, дыскрымінацыя трансгендераў, рыторыка супраць ЛГБТ супольнасці, ну гэта Лукашенко відавочна падабаецца. Гэта менавіта тыя традыцыйныя каштоўнасці, якія ён так паважае. Але і тут я б не стаў перабольшваць. Просто у Лукашэнкі ёсць сур'ёзная праблема ў адносінах з Трампам. Ён сваё ўражанне ад Трампа, якую ён мае перш за ўсё праз расійскае тэлебачанне, ён пераносіць на самога Трампа. Трамп ён усё ж такі ў жыцці, у сваіх паводзінах не падаецца зусім іншы, чым гэта уяўляе сабе Лукашенко. Але вось гэты радыкалізм, што Трамп не толькі будзе казаць, але і будзе рабіць, а яшчэ і так хутка, ну гэта ў пэўным сэнсе здзіўляе. Але ізноў жа, калі мы паглядзім назад, нічога тут такога дзіўнага няма. Гэта звычайны эфект. Калі адбываюцца падзеі, якія людзям з дэмакратычнымі каштоўнасцямі непрыемныя, і яны не жадаюць іх заўважаць. Увогуле, людзі не жадаюць заўважаць тое, што непрыемна, разважаць пра тое, што непрыемна. Усё ж такі ёсць такая асаблівасць чалавечай псіхалогіі. Тое, што непрыемна, хай сабе будзе недзе ў старонцы. Не жадаю я гэта заўважаць. Ну вось зараз тое, што мы працяглы час не жадалі заўважаць, не жадалі ўспрымаць усур'ёз. Я маю на ўвазе тут хутчэй за ўсё такую інтэлектуальную публіку на захадзе, назовем гэта так. Мы працягнем наконт і радыкалізма Трампа, так, і гэтак далей. Я нагадаю, калі ласка, задавайце свае пытанні, мы абавязкова іх зачытаем, усё, што турбавала вас вось да нашай сустрэчы са спадаром Александром Фрыдманам. Вось можете запісаць у каментары. А наконт радыкалізму, радыкальных такіх рашэнняў, так, і не толькі словаў. Давайте вось з апошняга, да, прэзідэнт ЗША Дональд Трамп прыгразіў Хамас пеклам за адмову вызваліць усіх ізраільскіх закладнікаў да поўдня 15 лютага. Вось, як вы думаеце, што далей будзе? Я думаю, што з значнай ступенню верагоднасці можа ізноў працягнуцца ваенная аперацыя Ізраіля супраць Хамасу зараз пры значнай падтрымкі Злучаных Штатаў. То бок, калі мы паглядзім на гэтую сітуацыю з боку Хамаса, ну у Хамаса асабліва няма матывацыі выконваць гэтыя пагадненні. Чаму? Таму што і Злучаныя Штаты, і Ізраіль заявілі, што будучыні ў Хамаса у сектары газу няма. Ну зараз Трамп нават кажа, што ў палестынцаў увогуле няма там будучыні, што яны будуць адтуль пераселены. То бок, калі хамасаўцы разумеюць, што яны так ці інакш у выніку страцяць кантроль над сектарам, і увогуле, магчыма, ім прыйдзецца адтуль сысці. А гэта не значыць, што калі яны ўсё ж такі сыдуць, асабліва баевікі і кіраўніцтва Хамаса, што іх жыццё працягнецца. Бо ўсё ж такі, я думаю, Ізраіль не супакоіцца да таго моманта, пакуль усе людзі, якія тычацца да злачынства 7 кастрычніка 23 году на ізраільскай тэрыторыі, пакуль яны не адкажуць за свае злачынствы. То бок нічога добрага іх у перспектыве не чакае. У такіх умовах проста
просто пайсці на выкананне пагаднення і тым самым чакаць, пакуль з табой разбяруцца, ну гэта не мае асаблівага сэнсу для Хамасу. Таму Хамас ідзе на гэтай правакацыі і імкнецца справакаваць Ізраіль на жорсткія крокі. Імкнецца паўплываць на грамадскую думку. У пэўным сэнсе ў Хамаса гэта таксама атрымліваецца. Але я думаю, што перспектываў тут асаблівых няма. Ультыматум Ізраіля жорсткі, вельмі жорсткі, таму калі Хамас яго не выканае, то будуць працягвацца баявыя дзеянні. Выканаць гэты ультыматум для Хамаса будзе вельмі праблематычна, гэта пытанне іміджу. Калі яны зараз гэта зробяць, яны пакажуць сваю слабасць. А паказаць слабасць у блізкаўсходнім кантэксце гэта смяротны прысуд. Блізкім усходзе, там на блізкім усходзе дзейнічае вельмі жорсткая логіка. Фактычна там ёсць толькі две магчымасці: альбо б'еш ты, альбо б'юць табе. Ну вось зараз, калі Хамас удар, так бы мовіць, не вытрымае і ўсё ж таки будзе далей выконваць пагадненне, я думаю, што гэта толькі ўзмацніць жаданне і рашучасць як Іерусаліма, так і Вашынгтона канчаткова разабрацца з Хамасам і скончыць панаванне Хамаса на тэрыторыі сектара Газу. Дзякую. Вось пакуль Трамп спрабуе неяк паўплываць на сітуацыю так у Ізраілі, Лукашенко збірае такую сустрэчу прадстаўнікоў розных 8 канфесій так у Беларусі, падчас якой настальгуе пра сваю паездку ў Ізраіль, дарэчы, адзіную паездку, здаецца, так, вось, і спрабуе там жа усіх пераканаць, што он не антысеміт. Ці сачылі вы за гэтай сустрэчай і ўвогуле да чаго гэта ўсё, навошта гэта было Лукашэнку? Ну, Лукашенко, конечно, я паглядзеў гэтыя відэа гэтай сустрэчы, і, конечно, Лукашенко паказаў там, так бы мовіць, вышэйшы пілатаж, то бок ён імкнуўся паказаць, што ён не антысеміт з дапамогай аргументаў, якія ў прынцыпе, ну калі не назавеш адкрыта антысеміцкімі, але прынамсі яны маюць такую адпаведную афарбоўку. Калі ён там казаў, напрыклад, пра тое, што яўрэйскі супраціў на тэрыторыі Беларусі, ён стаў магчымым, там прыкладна так гучала, таму што яўрэі ўзялі прыклад з беларусаў і рускіх і змагаліся так, як змагаюцца беларусы і рускія. То бок ён тым самым паказаў, што ёсць тыя, хто насапраўды у стане змагацца, і ёсць тыя, якія ў прынцыпе не асабліва ў стане змагацца, але калі яны возьмуць адпаведныя прыклады беларуска-рускія, то яны могуць змагацца. Ну, гэта так сабе выказванне, назовем так. Я б не сказаў, што гэта ўж такі адкрыты антысемітызм, але паказвае стаўленне Лукашенко. Вось. Навошта яму патрэбілася гэтая сустрэча? Ну, па-першае, ён сыходзіць з таго, і слушна, дарэчы, сыходзіць з таго, што рэлігія, царква, розныя канфесіі маюць пэўны ўплыў у беларускім грамадстве. Все ж таки рэлігійнасць у Беларусі, яна, так як мне падаецца, больш сур'ёзна праяўляецца, чым прыватнасці ў заходнееўрапейскіх краінах. І таму гэта важны фактар размаўляць з прадстаўнікамі канфесій і праз іх імкнуцца ўплываць на вернікаў. Гэта першы момант. Другі момант прапагандысцкі. Лукашенку трэба было паказаць, што Беларусь гэта такая талерантная краіна, як ён, дарэчы, і шмат разоў казаў падчас гэтай сустрэчы, што тут усе жывуць разам, няма ніякіх рэлігійных і іншых канфліктаў, то бок азіс талерантнасці ў цэнтры неталерантнага свету. Так бы мовіць. Гэта другі момант. Трэці момант – гэта тое, што Лукашенко, як мне падаецца, імкнецца выкарыстаць прадстаўнікоў розных канфесій у дыпламатычных мэтах. Тут нічога новага няма, так працавала дыпламатыя ў Савецкім Саюзе у пэўным сэнсе і ў іншых сацыялістычных краінах. І вось ёсць гэты момант. Праз каталікоў паспрабаваць паразмаўляць з каталіцкімі краінамі альбо з Ватыканам. Там жа было вельмі цікава. Ён размаўляў з прадстаўнікамі розных канфесій, і ён зводзіў усё фактычна да знешняй палітыкі. Ён калі размаўляў з мусульманамі, з прадстаўніком мусульманскай абшчыны, наколькі я разумею, гэта быў прадстаўнік татарскай абшчыны, і ён жа не размаўляў пра беларускіх татараў, яго не цікавяць беларускія татары. Пра што ён там казаў? Што яго ведаюць мусульмане ва ўсім свеце. То бок мусульмане, якія жывуць у Беларусі, Лукашенку не цікавяць. Яго цікавяць толькі мусульмане, якія жывуць у іншых краінах
якія нібыта прыязна да яго ставяцца. Што было ў выпадку з іўдэямі? Ён што там нешта казаў пра яўрэйскае жыццё ў Беларусі? Лукашенко за весь час свайго кіраўніцтва краінай, а гэта ўжо больш за 30 гадоў, ён не быў у ніводнай яўрэйскай абшчыне, ён не быў у ніводнай сінагогі, якая дзейнічае. Ён, дарэчы, падчас гэтай сустрэчы ён выказаў такую вось думку і крыўду нават, што акрамя вось праваслаўных яго нібыта ніколі там не запрашаюць у іншыя цэрквы, што вось ён бы хацеў. Я памятаю. Можа, не запрасілі проста. Ну, не ведаю, сумняваюся, шчыра кажучы, каб Лукашенко кудысьці захацеў пайсці, ён бы і мог пайсці ў касцёл, і мог пайсці ў мячэць, мог бы пайсці ў сінагогу. Но такога не было. І што там ён робіць у іўдэйскім кантэксце? Ён не разважае пра тых яўрэяў, якія жывуць у Беларусі. Яны яму не цікавыя. Ён разважае пра дзяржаву Ізраіль, пра свой візіт у Ізраіль і пра яўрэяў у ізраільскім кантэксце. То бок Лукашенко, не жадаючы гэтага, але паказаў, што ён і да мусульман, і да іўдэяў, і да каталікоў, дарэчы, якія жывуць у Беларусі, што ён ставіцца да іх як вось да, так бы мовіць, прышлых. Свае гэта праваслаўныя. Ён жа гэта і падкрэсліваў шмат разоў, праваслаўная царква, ён бывае ў царкве і іншае. А астатнія каталікі разважае пра папу рымскага. Іўдэй разважае пра свой візіт у Ізраіль. Мусульмане разважае пра стаўленне мусульманскіх дзяржаў да яго. То бок Лукашенко тым самым паказаў, хто да яго свае, а хто не. Так што вось гэты знешнепалітычны чыннік, мне падаецца, таксама меў важнае значэнне падчас гэтай сустрэчы, але я не думаю, што гэта яму асабліва дапаможа. Што тычыцца і мусульманаў, і іўдэяў, якія там прысутнічалі, і каталікоў, гэта не тыя людзі, якія могуць яму дапамагчы наладзіць там нейкія стасункі з Ватыканам, Ізраілем альбо мусульманскімі краінамі. Вось, дарэчы, таксама падчас гэтай сустрэчы ён казаў пра вайну, што, маўляў, там беглыя часам кажуць, што Лукашенко, што беларусы не жадаюць вайны, так, вось не жадаюць, і ён казаў, што ён нібыта прыслухоўваецца да народа, да, што калі беларусы чагосьці там не жадаюць, да, ну, ён так проста гэта рабіць нібыта не будзе, так, таму ўсё ж хочацца, напэўна, паразмаўляць яшчэ пра такую вось заявы апошнія наконт Украіны, і ўвогуле і перамоваў наконт Украіны, якія там могуць адбыцца, і патрэбен ці не патрэбен там Лукашенко. Вось, што вы заўважылі ў апошніх навінах? Мне падаецца досыць цікавым гэты дыскурс Лукашэнкі. Ён пра што? Ён пра удзел ці не удзел у вайне. Увогуле дыскурс пра тое, што будуць перамовы з беларускім удзелам, тое, што Лукашенко будзе ўдзельнічаць у гэтых перамовах, яго ж няма. Вось зараз што мы бачым? Вось асабліва вакол Украіны, у Еўропе, у Злучаных Штатах ідзе гэтая дыскусія пра тое, ці будзе нейкае замірэнне, ці атрымаецца замарозіць вайну, якія там планы ў Трампа. Нават ідуць сёння развагі пра тое, хто будзе ўжо адбудоўваць Украіну. І пра еўрапейскую перспектыву Украіны, дарэчы, у гэтым кантэксце. Усё больш і больш дыскусій пра тое, што, магчыма, Украіна досыць хутка можа быць прынята ў Еўрапейскі Саюз, і менавіта Еўрапейскі Саюз будзе ўжо займацца адбудовай украінскай дзяржавы. Як я маю на ўвазе знішчанай інфраструктуры і ўсяго астатняга. Гэта еўрапейская дыскусія. Таксама пра фармат перамоваў, ці будуць удзельнічаць еўрапейцы, ці калі яны падключацца, якія там будуць міратворцы. Што мы бачым з боку Лукашэнкі? Да, там былі пэўны час таму заявы пра беларускіх міратворцаў, но гэта ўсё несур'ёзна. Лукашенко можа прапаноўваць якіх загодна міратворцаў, ён жа дакладна ведае, куды лепш за нас, што ніякіх беларускіх міратворцаў украінцы ніколі не прызнаюць пасля таго, што было ў 2022 годзе. То бок гэтай тэмы актыўна няма. Тэмы перамоваў таксама няма, бо Лукашенко, мне падаецца, зразумеў, што ніякіх перамоваў у Мінску не будзе ў прынцыпе. Тое, што яны зараз да 10годдзя мінскіх дамоваў 2015 года, так, гэта ў прапагандзе гэтую тэму прасоўвалі, ну гэта такая пэўная ностальгія.
ім вельмі хацелі б яны правесці нейкія перамовы, яны б хацелі б вярнуць гэты дух 2015 года, але гэта відавочна не будзе перамоваў у Мінску, і пакуль выглядае так, што нейкіх перамоваў з удзелам Лукашэнкі таксама не будзе. Што мы зараз бачым? Магчыма, ідуць нейкія перамовы паміж Масквой і Вашынгтонам, ідуць нейкія перамовы паміж Кіевам і Вашынгтонам, ну і магчыма хутка падключыцца да гэтага Еўропа, асабліва ў кантэксце канферэнцыі па бяспеке, якая пачынаецца вось наступнымі днямі у Мюнхене. А што Беларусь? Ну, Беларусі ў гэтым кантэксце няма. Яна не прысутнічае і нават не ўспрымаецца як фактор. Напэўна, Лукашенко зразумеў, што ягоныя перспектывы пабываць у статусе міратворца альбо нават паўдзельнічаць у нейкіх перамовах, ну, на дадзены момант яны выглядаюць не вельмі добра. Таму яны пра гэта нават і не ўзгадваюць больш. Зразумела. Тым часам служба замежнай выведкі Расіі сцвярджае, што Украіна з дапамогай заходніх спецслужбаў запланавала акцыі ліквідацыі пуцінскай праціўнікаў Пуціну. Я некалькі разоў чытала, дарэчы, я думала, што не праціўнікаў спачатку, але не, праціўнікаў Пуціна на захадзе. То бок некія агенты, так, ці некія спецыяльна абучаныя людзі на захадзе будуць вылаўліваць праціўнікаў Пуціна, так? Для чаго гэта ўвогуле робіцца такая вось прапаганда? Што тычыцца службы знешняй разведкі Расіі, то яна, канешне, цяжка ацэніць, наколькі прафесійна яны працуюць, но з іміджам у іх велізарныя праблемы. Не тое, што ў Даніі, так? Не, у Даніі ўсё лепш, бо там людзі працуюць адказна, і, канешне, могуць быць памылкі, але яны сочаць за тым, як яны ўспрымаюцца. Сергею Нарышкіну, напэўна, падабаецца распаўсюджваць нейкія зусім прымітыўныя фальшыўкі, прымітыўныя гісторыі, прымітыўную канспіралогію. Гэта, дарэчы, раней актыўна рабіў і Мікалай Патрушаў. Ну, проста мне нават цікава, вы ж усё ж такі савецкія чэкісты. Пра савецкі КДБ шмат чаго рабіў, ну, уж такую вось адкрытую лухту распаўсюджваць. Ну, гэта досыць смешна. Яны ж павінны разумець, што гэта ўплывае на імідж тых структураў, якія яны прадстаўляюць. Но хто будзе ўсур'ёз успрымаць службу знешняй выведкі Расіі, калі яны распаўсюджваюць такую канспіралогію? Хаця, канешне, пэўны сэнс у тым, што яны распаўсюджваюць ёсць. Яны імкнуцца паўплываць на грамадскую думку на захадзе, і не толькі на захадзе. Яны імкнуцца пасеяць страх сярод тых людзей, сярод тых жа расійскіх дысідэнтаў, якія прысутнічаюць, якія на захадзе дзейнічаюць. То бок пэўны эфект ад гэтага, канешне, можа быць. Ну і галоўнае, калі ўжо прынцыпова да гэтага падыходзіць, пра што нас сведчыць гісторыя камуністычных спецслужбаў? Яна сведчыць пра тое, што такога кшталту правакацыі, калі забівалі альбо нападалі на тых жа дысідэнтаў, а потым гэта прыпісвалі іншым розным арганізацыям, у іх такіх выпадкаў было вельмі шмат. Так што я ўсё ж такі ставіўся да гэтага досыць сур'ёзна. І тое, што расійскі палітык Ілья Яшин, як ён гэта пракаментаваў, што вось фактычна нам даслалі месседж, што яны збіраюцца супраць нас дзейнічаць і можа нават нас знішчаць. Ну, мабыць, ён і перабольшвае, але усур'ёз гэта ўспрымаць трэба, бо гэта менавіта тыя метады, якія чэкісты савецкія, польскія, чэхаславацкія, ГДРаўскія выкарыстоўвалі ў камуністычныя часы. І гэта менавіта частка той традыцыі, да якой належыць і Нарышкін, і Патрушаў, ну і, зразумела, Владзімір Пуцін. Дзякуй вялікі. На жаль, у нас ужо засталося не так шмат часу. Вот пад канец хацела запытацца, вось Наталья Качанова, так, яна лічыць, што чысціня гэта брэнд Беларусі. І ў нейкі раз зноў пра гэта вось сёння вяшчала. Што вы сказалі на гэты конт? Чысціня сапраўды брэнд Беларусі, і навошта гэтую рыторыку чыноўнікі нам вось так прадаюць ужо шмат гадоў? Ну, зноў жа, чысціня гэта, канешне, добра, і калі мы паглядзім на Мінск, як выглядае Мінск, у параўнанні шмат якімі еўрапейскімі сталіцамі, буйнымі еўрапейскімі гарадамі, дык сапраўды Мінску ёсць чым ганарыцца, не толькі і не
не толькі мінску, таксама і беларускай правінцыі. Так што ў гэтым сэнсе, калі нешта вось такое падкрэсліваецца, ну у гэтым ёсць пэўны сэнс, і гэта напэўна нават адпавядае рэчаіснасці. Ну чаму Наталья Качанова менавіта гэта падкрэслівае? Ну тут пытанне ў чым ты можаш ганарыцца. Калі сапраўды дасягненняў не так ужо і шмат, то бярэш тыя дасягненні, якія сапраўды прысутнічаюць. Калі там ты ж не можаш там ганарыцца там нейкімі дасягненнямі ў галіне дэмакратыі, свабоды, іншага, бо гэтага наўпрост няма. Ну таму бяруць тое, што на паверхні. Ну і напэўна Наталья Качанова заходзіць з таго, што гэтае пытанне чысціні, гэта тое, што блізка, цікава і падабаецца большасці беларусаў. Яна імкнецца размаўляць з людзьмі на той мове і з тымі прыкладамі, якія ім зразумелыя. Дзякую вялікі. Ну і на такой ноце мы бадай скончым наш эфір. Я нагадаю, што для вас працавала Марыя Вайтевіч, і у нас сёння быў у эфіры ў гасцях Александр Фрыдман. Дзякую вялікі.